Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 28 снежня. Сегодня мы расскажем про премьеру, что рыхтуюць у Купалаўскім тэатры, завітаем у Трацяковскую галерэю на выставу архіпа Куінджы, прапануем да прагляду некаторыя праекты тэлеканала Беларусь-3 і даведаемся, чаму студэнтаў кафедры міжкультурных камунікацый Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў усё часцей можна сустрэць у гістарычным музеі. У Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы працягваюцца рэпетыцыі новага спектакля. Рэжысёр Віталь Краўчанка ставіць п'есу «Вешальнікі» сучаснага брытанска-ірландскага драматурга Мартина Макдонаха. Гэта чорная камедыя, падзею якой разгортваюцца ў 1965 годзе на поўначы Англіі ў дзень адмены смяротнага пакарання. Дадзеная навіна бянтэжыць галоўнага героя, паколькі ён застаецца без любімай працы. На сцэне Купалаўскага адновяць атмасферу англійскага бара. Над сцэнаграфіяй працуе народны мастак Беларусі Барыс Герлаван, а касцюмы робіць Валянціна Праўдзіна. Прэм'ера запланавана на 15 студзеня. А зараз даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі і мерапрыемствы адбываюцца апошнім часам у нашай краіне. Новополоцк развивается со статусом культурной столицы Беларуси 2018. За год тут прошло больше за 2000 мероприемств. Сярод іх конкурс бардаўскай песні «Сем струн душы», пленэр «Палітра прыдзвіння», фестываль урбаністычнага мастацтва «Жывы бетон». Новополоцк з'яўляецца пляцоўкай і міжнароднага праекта конкурсу юных выканаўцаў эстраднай песні «Халі-хало». У памяць аб культурным марафоне ў горадзе адкрылі скульптурную кампазіцыю, а сімвалічны ключ з назвамі ўсіх гарадоў, якія ў розныя гады насілі званне культурнай сталіцы Беларусі, перададзены Пінску. Менавіта да гэтага старажытнага палескага горада пераходзіць ганаровы статус. Я уверен, что вот тот дух, который поселился в нашем городе, дух творчества, дух реализации новых, молодых, инициативных людей, талантов, он, безусловно, послужит и дальнейшему развитию культуры как в нашем городе, так и в целом нашего региона. Пинск – это один из самых древнейших городов нашей республики. И, безусловно, за эти 9 столетий мы накопили очень много традиций, будем говорить, народных, фольклорных, которые мы готовы показать нашим гостям. Свято завершилось великим концертом с уделом зорок белорусской эстрады. На сцене выступили Алена Ланская, Жанет, Алена Витковская, так само творчие коллективы с будущей культурной столицы Пинска. Роўна праз месяц, 28 студзеня ў Мінску, Маскоўскі драматычны тэатр імя Ярмолавай і Олег Меньшыкаў прадставяць спектакль-канцэрт «Аркестр Мары Медзь». Гэта пастаноўка, дзе галоўныя героі, музыка, слова, танец, святло, касцюм і сюжэт. Олег Меньшыкаў чытае абраныя раздзелы з сваёй кнігі ўспамінаў, а духавы аркестр распавядае сумныя і смешныя гісторыі, ілюструючы самыя яркія моманты жыцця акцёра. У музеі Вітольда Беланіцкага Берулі ў Магілёве адкрылася выстава жывапісу, графікі і скульптуры «А за акном зіма» з калекцыі Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі. У экспазіцыі творы рускіх і беларускіх мастакоў канца 19 стагоддзя і сучасных, на якіх адлюстраваны першы снег, заснежаныя вёскі і зімовыя забавы. Цэнтральная тэма работ – гэта, канешне ж, сустрэча Новага года і каляд. Пазнаёміцца з імі можна да 3 лютага. Напярэдадні Новага года ансамбль «Мінск Класік» прапануе мінчанам і гасцям сталіцы пабываць у святочнае веянне. Штогод з 1939 года венскія навагоднія канцэрты праходзяць у залатой зале Венскага музычнага таварыства, дзе гучаць лепшыя і любімыя творы сям'і Штрауса, бацькі Ягана і яго сыноў, Йогана-младшага, Йозефа і Эдуарда. Заўтра ансамбль «Мінск Класік» у канцэртнай зале «Верхні горад» узновіць атмасферу сапраўднага венскага Новага года пад гукі полек, вальсаў і маршаў. За дырыжорскім пультам лаўрэат міжнародных конкурсаў, стыпендыянт спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі Максім Расоха. Праект «Жывая культура» працягвае даследаваць нематэрыяльную спадчыну Беларусі. У чарговым выпуску аўтары раскажуць пра творчасць майстра па вырабу габеленаў у традыцыях падвойнага і пераробнага аднабаковага ткацтва Алены Шунейка. «Жывая культура» глядзіце заўтра ў 10 гадзін раніцы на Беларусь-3. Тут у нас Станіслав Август Панітоўскі і Стэфан Баторы. Каб зрабіць, напрыклад, такой мацок, такой 11 нітачак, кожная нітачка фарбавалася ў асобны колер. На сцэне тэатра студыі кінаакцёра сёння і заўтра можна ўбачыць спектакль «Змешаныя пачуцці» паводле п'есы амерыканскага сцэнарыста і драматурга Ральфа Баера. Жыццё без кахання бессэнсоўнае і непаўнавартаснае, але пра гэта чамусьці людзі пачынаюць задумвацца толькі з гадамі.
Гэта гісторыя пра людзей, якім ужо за 70, якія страцілі сваіх каханых і наіўна спрабуюць падмануць смерць, каханне і вярнуць сябе сям'ю з усімі яе мілымі банальнасцямі. Спектакль быў пастаўлены ўлетку да 50-годдзя творчай дзейнасці заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь Аляксандра Кашпірава. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў заўтра мінскі тэатр лялек і акцёра «Карабас» прэзентуе для маленькіх гледачоў лялечны спектакль «Навагодняя школа чараўнікоў». Паводле сюжэта, героі спектакля жадаюць паступіць у сапраўдную школу чараўнікоў, але для гэтага ім трэба вытрымаць цяжкі экзамен, зачараваць, рассмяшыць і ператварыць. І, канешне ж, на дапамогу ім прыходзяць гледачы. У Баранавіцкім краязнаўчым музеі разгарнулася выстава жывапісу беларускага мастака Дзяніса Барсукова «Ён, яна, яны і іншыя». На ёй прадстаўлена серыя партрэтаў, створаных майстрам у розныя гады. Штодня аўтара акружае мноства вельмі розных і непадробных адзін на аднаго людзей. І не заўсёды ёсць час, магчымасць і жаданне прыгледзецца ў іх і спазнаць сутнасць. Але часам трапляюцца твары, якія ўваходзяць у свядомасць аўтара і знаходзяць ілюстраванне на палатне. Выстава працуе да 7 студзеня. А ў Маскве тым часам гэтымі днямі праходзіць выстава Архіпа Куінджы. Работы майстра выстаўлены на 2 паверхах Трацякоўскай галерэі. Выстава Архіпа Куінджы ў Трацякоўскай галерэі першая за апошнія 26 гадоў. На 2 паверхах дэманструецца 180 палотнаў. Адна з карцін бярозавы гай. Ад яркага паўдзённага сонца хочацца зажмурыцца, але на самой карціне сонца няма. Куінджы майстар ілюзій святла. Праца ажывае за кошт рэзкага кантрасту святла і тені. Он любил изображать эффекты солнечного либо лунного освещения. И, пожалуй, это одна из первых картин, где в совершенстве она разрешена. Знакамітая месяцовая ноч на Дняпры. Дыск месяца наплывае на аблокі, яго святло разліваецца па рацэ. Сучаснікі мастака не верылі, што карціна напісана звычайнымі алейнымі фарбамі. Казалі, што Куінджы стварыў невядомую месячную фарбу, а замест палатна выкарыстоўваў золата, перламутр або шкло, непрыкметна падсветленае ззаду адмысловай лямпай. Яшчэ адзін экспанат выставы «Днепр раніцы» – адна з апошніх карцін, якую Архіп Куінджы выставіў на суд публікі. Пасля гэтага на піку славы мастак адасобіўся ў майстэрні. Сучаснікі называлі яго першым пейзажыстам-філосафам. Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр заўтра прапануе гледачам балет «1001 ноч». У яго аснове знакамітыя ўсходнія казкі Шахеразады. Перад гледачамі паўстануць любімыя з дзяцінства персанажы Сінбад-марахут, Аладзін, Джын, Цароўна Будур з іх цудоўнымі ператварэннямі і прыгодамі. Пастаноўшчыкам беларускай версіі легендарнага падання стала Медзіна Аліева, якая не раз сама выходзіла на сцэну ў вобразе Шахеразады. Некалькі гадоў таму народная артыстка Азербайджана завяршыла кар'еру балярыны і зараз займаецца выключна пастаноўкай балетаў. Лёгкую іранічную французскую камедыю «Школа падаткаплацельшчыкаў» наступным вечарам прэзентуе мастацкі кіраўнік Купалаўскага тэатра Мікалай Пінігін. Паводле сюжэта французскі авантурыст ва ўласнай школе вучыць ухіляцца ад дзяржаўных падаткаў за невялікую плату. Грошы яму патрэбныя, каб не страціць жонку, якая вырашыла яму здрадзіць. Мікалай Пінігін ужо ставіў гэту п'есу ў 2010 годзе ў Санкт-Пецярбургу. Адмыслова для пастаноўкі ў Купалаўскім тэатры пераклад твора з французскай мовы зрабіў Андрэй Хадановіч. Заўтра на Беларусь-3 заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь, ансамбль народнай музыкі «Бяседа» павіншуе гледачоў са святамі. Падчас канцэрта «Бяседа віншуе з Новым годам» народны калектыў выканае свае самыя душэўныя песні, ад лірычных да жартоўных, прысвечаных як сямейным урачыстасцям, так і народным абрадам. Далучайцеся да канцэрта заўтра ў 16:50 на Беларусь-3. Мы вам жадаем, каб да вашых сцежкі не ведаў ні ўрач, ні адвакат. У Віцебскай ратушы ладзіцца выстава «Калі запальваюцца ёлкі». На ёй каля 550 цацак, якія ўпрыгожвалі кватэры савецкіх людзей з 1970-х па 1990-е гады. Таксама ў увазе наведвальнікаў прадстаўлены дзіцячыя кніжкі, цукерачныя фанцікі, фатаграфіі рабят для навагодніх ёлак у самаробных касцюмах і ўзноўлены інтэр'ер зала 80-х гадоў.
Настольныя і насценныя гадзіны, мэбля, дываны, зімовая дзіцячая вопратка, канькі і атрыбуты навагодняга свята. Пазнаёміцца з імі можна да 20 студзеня. У афішы Горкаўскага тэатра назаўтра пазначаны спектакль «Утаймаванне свавольнай». Гэта адна з самых вядомых п'ес англійскага драматурга Уільяма Шекспіра. Яна сцвярджае ідэю не раўнапраўя, а раўнацэннасці мужчыны і жанчыны. У эпіцэнтры драматычнага твора ў жанры мюзікла зразумела працэс утаймавання. Але не дзеля ўласнага задавальнення, не з мужчынскага самадурства, а дзеля гармоніі, у аснове якой сапраўднае каханне. Музычны спектакль з песнямі і танцамі увасобіла на сцэне рэжысёр Валянціна Яранькова. Чарговы выпуск праекта «Архітэктура Беларусі» заўтра будзе прысвечаны ратушы ў Чачэрску Гомельскай вобласці. Гэта унікальны аб'ект палескага драўлянага дойлідства, у якім змяшаліся 3 архітэктурныя стылі. Па гістарычных сведчаннях мясцовыя жыхары да пабудовы манументальнага помніка персанальнай улады не дапускаліся. Будоўля працякала ў рэжыме найпоўнай сакрэтнасці. У Нацыянальным мастацкім музеі працягваецца рэтраспектыўная выстава «Аголеныя пачуцці. Сакральны сэнс» заслужанага дзеяча мастацтва ў Рэспублікі Беларусь, лаўрэата спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне Владзіміра Кожуха. Яму падуладны былі як тэматычная карціна, так і пейзаж, нацюрморт і партрэт. У экспазіцыі прадстаўлены знакавыя творы майстра, прысвечаныя сацыяльнай тэматыцы, тэме вайны, народным святам, беларускаму краявіду і вобразу жанчыны. Пазнаёміцца з імі можна да 13 студзеня. І яшчэ, ці магчымыя універсітэцкія лекцыі ў памяшканні музея? Нацыянальны гістарычны музей і Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў ламаюць стэрэатыпы ўяўленняў аб навучальным працэсе. Кафедра міжкультурных камунікацый з нядаўняга часу дзейнічае на базе музея, дазваляючы моладзі ўжо са студэнцтва пагрузіцца ў будучую прафесію. Як праходзіць вучоба па-за аўдыторыяй ды партамі у нашай размове. Павел, вітаем вас. Добрый дзень. Вось звычайнае ўяўленне аб кафедры – гэта аўдыторыя, дзе месцяцца сталы і студэнты, якія слухаюць выкладчыкаў. А як гэта будзе выглядаць у памяшканні музея? Наш Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь даўно і добра супрацоўнічае з Беларускім дзяржаўным універсітэтам культуры і мастацтваў, з рознымі кафедрамі. Усё ж такі мы маем некалькі асноўных напрамкаў нашай дзейнасці, якія звязаны з адукацыйным працэсам гэтых кафедр. У тым ліку і кафедра міжкультурных камунікацый. Мне асабліва прыемна, таму што я сам выкладаю на гэтай кафедры, ведаю тое, што студэнты вельмі цікавыя, таленавітыя і надзвычай такі прыгожы і харызматычны выкладчыцкі склад гэтай кафедры, і мы вырашылі адкрыць яе філіал на базе нашага музея. Мы супрацоўнічалі і ў навуковай сфере, і ў культурна-асветніцкай, ладзілі разам розныя імпрэзы, гэта і творчыя літаратурна-музычныя вечары, сустрэчы, розныя прэзентацыі, безумоўна, выставы і гэтак далей, і далучалі студэнтаў у якасці менавіта менеджераў, таму што наша кафедра рыхтуе спецыялістаў па 2 спецыялізацыях. Гэта менеджмент міжнародных культурных сувязяў і менеджмент рэкламы і сувязяў з грамадскасцю. Павел, менш за год таму вы ўзначалілі музей. А ці з'явіліся за гэты час новыя напрамкі ў дзейнасці музея? Мы сталі больш шчыльна супрацоўнічаць з мастацтвам і літаратурай. Нягледзячы на тое, што мы гістарычны музей і ў цэнтр нашай увагі гістарычны прадмет, вакол якога можна лічыць і разгортваецца увогуле ўся музейная дзейнасць і ўсё тое, што з ёй звязана. Гэта захоўванне, папулярызацыя, рэстаўрацыя, дэманстрацыя і гэтак далей. Мы праводзім шмат чытанняў, кніжных прэзентацый, мастацкіх імпрэз і гэтак далей. Яны ўсе, безумоўна, звязаны з гістарычнай тэматыкай. Я, напрыклад, з вялікім задавальненнем успамінаю усе тыя выставы, якія праходзілі ў нашым музеі, менавіта такога мастацкага і літаратурнага кшталту. У наступным годзе таксама будзе шмат знакавых
юбілейных дат, напрыклад, 200годдзя Станіслава Манюшкі. Абавязкова мы будзем ладзіць цыкл розных праектаў. Гэта і навуковая канферэнцыя, і выстава, і асаблівы праект, які мы распрацоўваем разам з дыпламатычнымі місіямі. Будзем абавязкова прымаць удзел у днях еўрапейскай спадчыны. Вось зараз чакаем тэму, якой будзе прысвечана гэта міжнародная акцыя Савета Еўропы. Ну і шмат іншых падзей. 100годдзе БСР, 100годдзе заснавання дыпламатычнай службы ў Рэспублікі Беларусь і шмат усяго іншага. Павел, дзякую вам. Новых накірункаў у музейнай працы, новых праектаў і, канешне ж, новых ідэй. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.